Один з заснавальнікаў літаратурнай беларускай мовы, блізкі сябар Янкі Купалы і Якуба Коласа. Змітрок Бядуля ў гэтыя дні стаў бліжэй усім прыхільнікам слова у культурным цэнтры касцёла святых Алены і Сымона, дзякуючы тэатру «Зніж». У прысутнасці сына пісьменніка пастаноўка ў камернай зале набывае характар яшчэ больш блізкай, душэўнай размовы паміж аўтарам і гледачом. Умарыўся! Моноспектакль «Пяюць начлежнікі» аб'яднаў некалькі твораў, адзін з якіх распавядае пранізлівую гісторыю старога габруся, які вырашыў адысці ад працы і пажыць пры сям'і. Жыць застануся у старэйшага, у Янука не. Лепей... Неяк жа будзе. Ён адкрывае такія нечаканыя павароты, якія ўласцівы чалавеку тады, калі ён круціцца ў гэтым жыцці. І вот як ён патрапляе ў розныя такія сітуацыі, якія вырастаюць да такіх глыбінь, што можна проста да шекспіраўскага маштабу. Самуіл Ефімович Плаўнік, Змітрок Бядуля, нарадзіўся ў 1886 годзе ў цяперашнім Лагойскім раёне ў яўрэйскай сям'і. Нягледзячы на складаны час, усе трое сыноў плаўнікаў гралі на скрыпцы. Знаёмых уражвала дабрыня пісьменніка. На гэтым малюнку ён разам з Максимом Богдановичем, калегі ў доме Бядулі, дзе хворы Максим знайшоў прытулак. У него был открытый туберкулезный процесс. Все боялись его как огня. А он жил в своем доме с двумя сестрами. И вот когда он увидел его в таком жутком положении, он Богдановича к себе пригласил, и Богданович у него жил 5 месяцев. У сваім спектаклі тэатр «Зніж» і хацеў перадаць асноўны матыў бядулеўскай прозы – неабсяжнасць чалавечай душы. Тут Змітрок Бядуля і Якуб Колас сярод студэнтаў БДУ ў 1922 годзе. Перажываючы крытыку, якая папракала за недастатковую ідэйнасць, Бядуля знаходзіў падтрымку ў сяброў. Разам з жонкай Мар'яй Ісакаўнай блізка сябраваў з Купалам і Коласам. Пісьменнікі у ліку тых, хто закладваў аснову літаратурнай беларускай мовы і новай літаратуры. У Скрябина в третьей симфонии одна из частей называется «Божественная игра». Ну вот я вот так воспринимаю. Это очень высокое искусство. Так же, как я когда читаю Янку Купалу или Якуба Коласа. Бывайте здоровы, детки мои неспагадные. Калі ўжо там пойду жабраваць. Культ пачуцця – вось што прынёс у беларускую літаратуру Змітрок Бядуля. І пачуцці сваіх герояў ён узводзіць у такія філасофскія катэгорыі, што яны робяцца датычнымі кожнага і ў любы час, пра што і кажа тэатр «Зніж», у тым ліку і галоўнай ідэі свайго тэатра адлюстраванай у назве. «Зніж», згодна вераванняў нашых продкаў, нязгасны агонь.